Светлана Тихановская завершила свой первый визит в Киев. В Украине она встретилась с президентом страны Владимиром Зеленским, министром иностранных дел Андреем Сибигой, открыла офис миссии белорусских демсил в Киеве и побывала на Чернобыльской АЭС. Еще год назад такие встречи казались невозможными. Украинские власти избегали публичных контактов с белорусской оппозицией и ограничивались спонтанными пересечениями в кулуарах международных мероприятий. Все изменилось полгода назад, отмечает политический обозреватель «Радио Свобода» Валерий Карбалевич. Сперва президент Украины Владимир Зеленский пообщался с бывшими белорусскими политзаключенными, которых в конце 2025 года после освобождения вывезли в Украину. Спустя месяц, в январе 2026 он провел первую двустороннюю встречу со Светланой Тихановской в Вильнюсе и тогда же пригласил ее с визитом в Киев. Почему политика Украины по отношению к Беларуси и белорусской оппозиции так резко изменилась? Мне падаецца тому, что у Киеве пераканаліся, зразумелі, што наўрад ці Лукашенко цяпер у новых умовах пойдзе на больш актыўнае ўцягненне Беларусі ў вайну. Калі ён гэта не зрабіў у пачатку вайны, то бок не загадаў беларускаму войску удзельнічаць у баявых дзеяннях, калі яшчэ не было дастаткова зразумела, чым закончыцца вайна, і можна было меркаваць, што Украіна пацерпіць паразу, Расія пераможа, і тады далучыцца да пераможцы, атрымаць нейкія дывідэнды, магчыма, у гэтым быў бы нейкі сэнс то для беларускіх уладаў, як яны гэта разумеюць. То цяпер, калі вайна ідзе, скажем так, не вельмі спрыяльна для Расіі, калі некаторыя эксперты кажуць, што набліжаецца нейкі пералом у вайне, вось, калі украінскія дроны лётаюць па ўсёй еўрапейскай частцы Расіі, вынішаючы нафтаперапрацоўчыя прадпрыемствы, то у такіх умовах прымаць рашэнне удзельнічаць у вайне для Лукашэнкі было бы вельмі недарэчна, скажем так. І я думаю, што кіраўніцтва Беларусі разумее, што ў такім выпадку украінскія дроны будуць вельмі моцна шчыраваць на тэрыторыі Беларусі. Беларуская тэрыторыя блізка, бліжэй, чым расійская, чым тэрыторыя Расіі. Беларусь менш абаронена сістэмай супрацьпаветранай абароны. То бок Украіна адчула сілу і адчула уразлівасць Беларусі. І ў такім выпадку Киев вырашыў, што можна пераходзіць к палітыцы ціску, актыўнага ціску на Беларусь. Ну і ў рамках разварота украінскай палітыкі адносна Беларусі, у рамках падыходу новага, і пачалося актыўнае супрацоўніцтва з беларускай апазіцыяй, і ў рамках вось гэтай новай палітыкі і адбыўся візіт Светланы Тихановской у Киев. Во время выступления на международном саммите городов и регионов Владимир Зеленский отдельно подчеркнул, что в этом году в мероприятии участвуют представители Беларуси. И недавно Лукашенко сказал, что президенту Украины и Беларуси уже пора им встретиться. Интересно получилось, сказал Лукашенко, а приехала Светлана Тихановская. По словам Валерия Карбалевича, фактически Светлану Тихановскую встречали в Украине не как лидера белорусской оппозиции, а как представителя белорусского народа. Это вельмі важный нюанс. И сама Тихановская говорила так, нібыта ад імя народа, што, мовляў, беларускі народ не падтрымлівае палітыку саўдзелу ў вайне, а украінскія палітыкі казалі, што мы разумеем,
розніцу паміж рэжымам Лукашэнкі і беларускім народам, і што Лукашенко не прадстаўляе беларускі народ. Таму вось гэтыя нюансы даволі важныя. Каманда Ціхановскай называе гэты візіт працоўным, рабочым. Вось. Ну і уласна яе прымалі на вышэйшым узроўні, афіцыйным. І былі перамовы з Владимиром Зеленскім, прэзідэнтам, якія цягнуліся гадзіну. Это там не 10 там у кулуарах, стоячы на нагах, а паўнавартасныя перамовы. Былі перамовы з міністрам замежных спраў Сібіга Украіны, і гэта азначае, што прыём быў на самым высокім узроўні. Вось, гэта важна, і гэта падкрэслівае, што украінскае кіраўніцтва сур'ёз гатова супрацоўнічаць з беларускімі дэмакратычнымі сіламі. Ну і да таго ж была спроба, так сказаць, неяк інстытутуалізаваць гэтыя адносіны, каб гэты дыялог быў на пастаяннай аснове. Вось, Украіна прызначыла спецыяльнага прадстаўніка ад імя МІД, ад імя МЗС Украіны, які будзе адказваць за супрацоўніцтва з беларускімі дэмакратычнымі сіламі. Са свайго боку каманда Ціхановскай прызначыла свайго прадстаўніка, і там адкрываецца некая місія аб'яднанага пераходнага кабінету, там таксама ёсць чалавек, які адказвае за гэта. Что по итогу этот визит может принести белорусской оппозиции, а главное – самим белорусам? По мнению Валерия Карбалевича, он как минимум повысил статус белорусских демсил, которые, как и западные политики, приезжают в Киев, чтобы выразить поддержку Украине. Также он не исключает и практических последствий – смягчение условий для белорусов в легализации и открытии банковских счетов в Украине. Исследователь Финского института международных исследований Рыгор Нижников считает, что первый визит Светланы Тихановской в Киев усиливает ее политический вес в глазах западных политиков, а ее встреча с Владимиром Зеленским может укрепить общую позицию Евросоюза, который уже почти 6 лет не идет на контакт с официальным Минском. Украина подчеркивает, что Лукашенко не изменился и не изменится. И это только укрепляет позицию Европы, которая говорит, да, мы не будем снимать санкции, пока идет война, пока Лукашенко из этой войны не выйдет, а он выйти не может. Поэтому момент очень удобный. Поэтому я бы сказал, что Украина в какой-то степени новая политика, и здесь, я думаю, это главный итог визита, через визит Тихановской, они в том числе показывают, что политика не должна меняться Запада, но нужно делать, и вот это было бы важно продолжать, нужно делать, и он через визит показывает, что есть разница между Лукашенко и белорусами. То есть белорусы, они заложники режима Лукашенко, его участия в войне, и нужно из белорусов делать своих союзников. Это важное развитие событий. Главное, чтобы украинцы про это не забыли через пару месяцев, когда у них поменяется фокус и совсем начнут думать о другом. Но в Европе этот сигнал прочитали. Я думаю, в Вашингтоне тоже. В Минске на визит Тихановской в Киев отреагировали довольно нервно и негативно, говорит политический обозреватель Валерий Карбалевич. Про это сведчыць і тая прапагандысцкая кампанія, якая пачалася ў беларускіх медыях. І Лукашенко напярэдадні, калі наведваў вучэнні ядзерныя, казаў, што там Кіеў зараз спрабуе гуляць неяк з беларускай апазіцыяй. Ну, мяне гэта не вельмі цікавіць, але яны так робяць. Ну, это якраз той выпадак, калі трэба разглядаць сітуацыю якраз наадварот, што Лукашенко гэтым вельмі незадаволены.
хваравіта гэта ўспрымае. При этом Валерий Карбалевич обращает внимание, что Александр Лукашенко довольно сдержанно реагирует на заявления со стороны властей Украины, которые угрожают ответом в случае военной активности со стороны Беларуси. Бачыце, беларускія ўлады, асабліва Лукашенко, асабліва не вядзецца на гэтую рыторыку актыўную з боку Кіева. Неяк дзіўна маўчыць, вось ягоная рэпліка наконт Украіны, якая была падчас гэтага прыезду на ядзерныя вучэнні, яна была такая даволі рэдкая. І гэта трохі дзіўнавата, бо Лукашенко заўсёды адказвае, ну а цяпер вось неяк дзіўна маўчыць. Гэта сведчыць пра тое, што ён разумее сваю ўразлівасць і не вельмі хоча пераходзіць на нейкія больш агрэсіўны тон.